Вітаю вас, дарагія тэлегледачы. Сёння я хачу прапанаваць кожнаму з вас наведаць гэтую мясцовасць пад назвай Капцёўка. Сёння мы даведаемся, чаму у Капцёўку ідуць тысячы пілігрымаў. Запрашаю. У 10 кіламетрах ад горада Гродна знаходзіцца вёска Капцёўка. Касцёл у гэтай вёсцы відаць з дарогі на Індуру. Гісторыя парафіі пад тытулам «Уніваўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі ў Капцёўцы» не з'яўляецца вельмі доўгай, але мае вельмі шмат драматычных падзей. На ўзгорку надзеі ў Капцёўцы мы сустрэліся з ксяндзом пробашчам Міхалам Ластоўскім, які ўжо з'яўляецца другі год кусташам гэтага цудоўнага марыйнага санктуарыум. Санктуарыум – гэта месца сустрэчы чалавека з Богам. Тысячы пілігрымаў прыходзяць сюда, на это ўзгорак надзеі, каб шукаць Бога цераз Матку Божую, яснагурскую, цярпліве нас слухаючай. Людзі маюць вельмі складанае жыццё, вельмі многа праблемаў у тым, таксама духоўных. Для таго з тымі праблемамі хочуць параіцца з Маткай Божай яснагурскай, цярпліва слухаючай. У нашего санктуарыум ідуць тысячы людзей, которые прыходзяць сюда, каб знайсці і развязаць свае праблемы, якія маюць у сваім жыцці. Прыходзяць з рознымі патрэбамі, а Матка Божая выслухвае каждого. Гісторыя касцёла ў Капцёўцы распачынаецца ў 1936 годзе. З вусных крыніц вядома, што ў Капцёўцы была уніяцкая парафія і святыня, але пасля паўстання 1863 года яна была ператворана ў праваслаўную і існуе да сёння. Рыма-каталіцкай святыні надалей не было. Ксёндз-арцыбіскуп Рэмуальд Ялбжыкоўскі ў 1936 годзе мінаваў ксяндза Яна Хробаншча пробашчам тутэйшай парафіі, які і распачаў будову касцёла. Але надышоў трагічны 1939 год. Плябанія была ўжо гатова, узведзены былі і сцены касцёла, належала накрыць дах. На жаль, працы былі спынены ў выніку таго, што тэрыторыя Гродзеншчыны заняла Чырвоная армія. Ксёндз Хробаншч быў арыштаваны і разам з іншымі святарамі вывезены ў Архангельск. Яму прысвечана гэта памятная табліца, которая у нашым касцеле знайдуецца пры алтары. Ён быў арыштаваны, вывезены да Архангельска, а потом асвабоджаны і выходзіў з арміяй цераз Узбекістан. Памагаў там людзям, которые былі хворыя на тыф. Ён, памагаючы тым людзям, заразіўся і памёр у далекім Узбекістане, пахаваны. Падчас Другой сусветнай вайны касцёл дзейнічаў патаемна. Пасля вайны, калі Гродзеншчына ўвайшла ў склад Савецкага Саюза, тут таксама пачалася татальная барацьба з касцёлам. Закранула яна і Капцёўку. Святыня была спустошана тварцамі новага парадку, і неўзабаве касцёл прыстасавалі пад краму, а затым пад млын. Вернікі мусілі ездзіць на імшу ў Гродна. Пахаванні адбываліся без святара, толькі калі-нікалі прыязджаў патаемна ксёндз Аркадзій з гродзенскага францішканскага касцёла. Калі наш касцёл яшчэ быў закрыты, і ў тым касцёле быў млын, людзі, которые подходили до касцёла, видели, як светятся ў окнах свечы, смотрели сюды і верили ў тое, што тут яшчэ калісь будзе святыня. Верили, што гэты сарай, который зрабілі здесь, млын, пераменіцца зноў в святыню і зачне гэтая святыня зноў жыць, і людзі будуць тут маліцца. У 1991 годзе касцёл усё ж быў вернуты правамоцным гаспадарам, але ў вельмі занядбаным стане.
трэба было ўкласці шмат сродкаў і працы, каб ён мог выконваць сваё прызначэнне. Тады ўсе жыхары парафіі, старэйшыя і моладзь, жанчыны і мужчыны, дзяды і іх унукі прыступілі да адновы святыні, прыбіралі абсталяванне, доскі і муку. Прыязджае таксама ksiądz Лешак Дамагала і даведваецца, што ў гэтай парафіі працаваў яго дзядзя ksiądz Ян Храбонш. І ён пастанаўляе, каб адбудаваць гэтую святыню. Людзі ўжо стараюцца, ўжо адзыскалі часть гэтай святыні і пачынаюцца работы, каб адсюда убраць гэтыя машыны ад млыну, который тут быў, і каб пачаць адбудоўваць гэтую святыню. Капцёўская парафія ўзнікла з частак прылягаючых парафій – з індурскай, квасоўскай, кузніцкай, францішканскай. Некаторыя мясцовасці ўжо не існуюць, таму што людзей там жыве мала, альбо вымерлі ўжо, а некаторыя добра развіваюцца, такія, напрыклад, як Навасёлкі. Таму Капцёўская парафія невялікая і налічвае 940 чалавек. Найбольш жа людзей прыцягвае абраз Маці Божай Яснагурскай, цярпліва слухаючай. Пасля заканчэння адбудовы касцёла 11 чэрвеня 2000 года на Божую хвалу і на карысць людзям у Капцёўцы адбылася ўрачыстасць асвячэння касцёла ў небаўзяцце на свяцейшай Панны Марыі, на якую былі запрошаны госці з краіны і з-за мяжы. Святой імшу ўзначаліў біскуп Рычан, які выказаў сваю падзяку біскупу Аляксандру Кашкевічу, пробашчу Лешку Дамагаля і ўсім парафіянам за пабудаваную святыню. Мы сталі багацейшымі на адну святыню, а значыць і бліжэй адзін да аднаго, паколькі толькі адзінства людзей з'яўляецца супольнасцю. У адбудове касцёла прымалі ўдзел суайчыннікі з краіны, таксама сваякі ксяндза Лешка ўключыліся ў адбудову касцёла. Адной з самых значных ахвяр быў арган з варшаўскай парафіі святой Барбары, які быў асвечаны незадоўга да асвячэння касцёла ксяндзом біскупам Антоніем Дзям'янка 14 лістапада 1999 года. З парафіяй звязаны імёны вялікіх людзей, такіх як, напрыклад, кардынал Казімір Эдмуншока, бацькі якога паходзяць з гэтай парафіі, з вёскі Путна. Ён быў адказны за фінансы апостальскай сталіцы і наведваў Капцёўскую парафію, прыязджаў з Ватыкана. Таксама з нашай парафіяй звязаны jest Marcin Paczobut, які ў сваім часе быў рэктарам Віленскай акадэміі, і о нім wspominaje u swoich zapiskach Adam Mickiewicz. W naszym kościele zachowali się relikwie świętego Wincenta Kadłubka, który все życie swoje poświęcił służbie Bogu jak biskup, a w końcu swojego życia zajął się pisaniem książek i przeszedł u klasztor cysterstw u Jędrzejowie. Jego relikwie zostały wprowadzone w naszą parafię w 2001 roku i on patronuje tak samo dla naszej parafii. Яшчэ ў часы ксяндза Яна Хробаншча яго бацькі прывезлі сюды абраз Маці Божай Яснагурскай. У пілігрымцы яны пайшлі ў Чэнстахову і там купілі вялікі абраз Маці Божай, які потым прывезлі ў Гродна на чыгуначны вакзал, а адтуль на руках прынеслі яго ў касцёл, які яшчэ не быў дабудаваны. Але пазней, калі касцёл быў знішчаны, знішчыўся таксама і абраз. Ксёндз Лешак Дамагала, які ведаў аб гэтым, вырашыў прывезці ў парафію копію абраза Маці Божай Яснагурскай з Чэнстаховы.
Шмат разоў ён пісаў да генерала закону Паўліна ў Чэнстахове, але не атрымаў адказу. Тады ён сам з пілігрымкай людзей адправіўся ў Чэнстахову і быў на аўдыенцыі ў генерала. Генерал закону Ізідор Матушэўскі, як дар сэрца, ахвяраваў парафіі копію абраза Маці Божай Яснагурскай. Такім чынам, гэты абраз, які цешыцца вялікім попытам вернікаў, зноў прыбыў сюды. У нядзелю 7 мая 2006 года адбылася першая пешая пілігрымка на ўзгорак Надзеі ў санктуары Маці Божай Чэнстахоўскай у Капцёўку пад Гродна. Гэта была пілігрымка матуль Гродзенскай дыяцэзіі. У першую нядзелю чэрвеня адбылася пілігрымка айцоў. І менавіта таму ў Капцёўку прыходзяць больш за ўсё пілігрымаў на дзень маці і дзень айца, а таксама ў верасні пілігрымка дзяцей і моладзі, калі распачынаецца новы навучальны год школьны і катэгетычны. Мы хацелі пасвяціць гэтую пілігрымку як кожны год за тое, каб наступаючы гэты навучальны год быў паспяховы для нас не толькі ў сэнсе навукі, але і ў сэнсе духоўным таксама. І таму вельмі важна для нас прыняць удзел у гэтай пілігрымцы, каб у гэтым годзе нас суправаджала Маці Божая. Chcę zanieść туда свои просьбы, молитвы, свои офиары, помолиться за парафиян, за своих близких, за родных. Маці Божая, як добрая зямная маці, атуляе іх усіх сваім плашчом. Розныя просьбы маюць пілігрымы. Хто просіць, каб не было п'янства, хтосьці просіць аб згоду ў сям'і, хтосьці аб добрыя адзнакі ў дзённіку, хтосьці просіць аб здароўі для сябе і сваіх блізкіх. Некаторыя дзякуюць Маці Божай за ўжо атрыманыя ласкі. У нашым санктуарі таксама адбываюцца і цуды. Напрыклад, напердадні Вялікадня прыехала да нас жанчына, якая мела рак. Дактары не давалі ёй уже аніякіх надзей. Трэба было ісці на аперацыю, которая ўжо немногае магла даць, бо хвароба была вельмі запушчана. Жанчына моцна малілася перад абразам Маці Божай Яснагурскай, цярпліва слухаючай. Адбылася цяжкая аперацыя. Урачы былі здзіўлены яе вынікам, таму што жанчына была абсалютна здарова. Жанчына вярталася да свайго дому і казала ўсім, што гэта цуд Маткі Божай Яснагурскай, цярпліва слухаючай на ўзгорку надзеі. Многія пілігрымы прыбываюць сюды на ўзгорак надзеі Гродзеншчыны і атрымоўваюць вельмі шмат ласкаў ад Бога. Таму ў знак удзячнасці astаўляюць тут каштоўныя рэчы у якасці воты і падзякі Божай Маці. Такой падзякай ад генерала Паўлінаў Ізідора Матушэўскага быў абраз Маці Божай Яснагурскай, які ён падарыў групе дзяцей з парафіі, што былі на Яснай гары. Гэты маленькі абраз абышоў усю парафію, кожны дом, кожную сям'ю. Ён быў такой перагрынацыяй, падрыхтоўкай да прыняцця копіі абраза Маці Божай Яснагурскай. Многія высокапастаўленыя госці пілігрымы, якія прыбываюць сюды, astаўляюць свае падарункі Маці Божай. І так, напрыклад, гэтыя свечкі, якія бачым, astаўлялі тыя біскупы, арцыбіскупы, кардыналы, якія маліліся тут перад абразом Маці Божай Яснагурскай. Існуе таксама кніга запісаў, у якой пілігрымы дзеляцца ўражаннем ад гэтага цудоўнага марыйнага месца, а таксама складваюць пажаданні, падзякі і просьбы да Маці Божай. Сёлетняя традыцыйная пілігрымка ў Капцёўку на пачатку мая па розных прычынах адрознівалася ад іншых. Найперш пілігрымка аб'яднала і мам і тат. У выніку да Маці Божай Яснагурскай на ўзгорак надзеі 6 мая вырушылі цэлымі сем'ямі. Таксама гэта была адна з самых шматлюдных пілігрымак у Капцёўку. І ўпершыню вернікаў у санктуарыі на ўзгорку надзеі наведаў апостальскі нунцый ксёндз арцыбіскуп Клаўдыя Гуджыротці. Ён шчыра дзякаваў за запрашэнне цэлебраваць святую імшу ў пілігрымцы бацькоў і звярнуў увагу, які прыгожы прыклад жывой веры даюць удзельнікі пілігрымкі ў Капцёўку.
Яго эксцэленцыя прыехаў сюды з падарункамі ад папы Бенедыкта XVI. Калі вы сустрэнеце ў сваім жыцці цяжкасці, заўсёды вяртайцеся на гэты пагорак, які вы называеце пагоркам надзеі, да абраза Маці Божай Чанстахоўскай, да Маці ўсіх нас. Гэта святое месца, гэта месца надзеі мацярынства. Дарагія айцы і маці, тут мы адна сям'я, і ў цяжкія дні вашага жыцця памятайце, што плашч Маці Божай Чанстахоўскай заўсёды вас ахоўвае, і тое шчасце, якое вы перажываеце пад плашчом Божай Маці, перакажыце вашым дзецям, бо толькі шчаслівы чалавек – гэта вялікі скарб, які ў стане змяніць грамадства і змяніць цэлы свет. Карыстаючы з гэтакай аказіі, хачу вас всіх запрасіць да Маткі Божай Яснагурскай, цярплівее нас слухаючай, на ўзгорку надзеі. Спадзяюся, што кожны з вас пасля нашай праграмы захоча наведаць Маці Божую ў Капцёўцы, якая цярпліва нас слухае. Дасылайце, калі ласка, свае прапановы на адрас нашай тэлепраграмы. Жадаю кожнаму з вас полюбіць Марыю. Да новых сустрэч з Богам!